Як кажуць у Слуцку, усё па-людску. Таму глядзім цікавосткі старажытнага горада. У самым цэнтры можна паглядзець валы старога замчыша, дзе калісьці месціўся дзядзінец летапіснага Случаўска. Сёння тут з адметнага помнік Анастасіі Слуцкай. Як кажуць, яна была сапраўдная беларуская Жанна д'Арк. Думаю, што вы дакладна чулі пра слуцкія паясы, якія часам каштавалі ажно як цэлыя маёнткі. Таму не дзіва, што ў гонар гэтых скарбаў зрабілі свой музей. Аднак, калі час у вас будзе небагата, лепей зазірніце ў краязнаўчы музей. Там кампазіцыя, на маю думку, ў разы цікавей. А як вам такі факт? Слуцкая гімназія працуе ўжо больш за 400 гадоў, таму імаверна, што гэта найстарэйшая падобная установа на тэрыторыі Беларусі. Ну і якая вандроўка без смачна паесці? Шчыра раю кафе Хонта. Тутака і хутка, і ад душы. Дакладна рэкамендацыён. У Слуцку захавалася небагата храмаў, але ёсць драўляны сабор і некалькі вартых пунктаў, дзе калісьці стаялі манастыры, кляштары і нават сінагогі. Гуляючы па горадзе можна прайсціся па цэнтральнай вуліцы, каб паглядзець, чым жыве сучасны Слуцк. Ну і пашукаць слуцкі сыр. Мясцовыя кажуць, абавязкова трэба пачаставаць. А ці бывалі вы ў Слуцку? Як вам гэты горад?